Супакой добры сябры, прывітанне. Сёння ў нас вельмі кулінарнае Евангелле. Езус з апостоламі ідуць сабе дарогай, апостолы галодныя, зрываюць калоссе і грызуць іх. Трошкі такі фастфуд 2000 год таму. Але важна не гэта. Паяўляецца канфлікт паміж фарысеямі і вучнямі Хрыста і Христом. Фарысеі кажуць, вы не можаце ў шабат, у дзень святы, калі не можна і да сёння не можна паводле габрэйскай традыцыі працаваць, не можна рабіць нават больш, чым акрэсіўная колькасць крокаў, есці, зрываць этой калосе. На што Езус успамінае гісторыю са старога запавету пра то, як Давід, уцякаючы ад Саула, прыходзіць да першасвятара Ахімелека і просіць яго хлеб для сваіх людзей, таму што яны галодныя, яны паміраюць. Ахімелек не мае іншага хлеба, як хлеб, прызначаны для святароў. Габрэйскай традыцыі заўсёды ў храме клалася 12 буханкаў свежага хлеба, як ахвяра для Бога, а хлеб, который трошкі паляжаў, забіралася і можна было яго ўжываць выключна святарам. Ахімелек дае Давіду гэты хлеб дзеля таго, каб захаваць жыццё чалавека, нават пагражае вось гэтымі рытуальнымі прадпісаннямі. Христос, успамінаючы гэту гісторыю, кажа: «Милосердности хочу, а не ахвяр». Элеос, слово, которое значыць па-грэцку милосерднасць, спачуванне, спагаду, эмпатыю. Калі спыталіся ў айца касцёла Евагрыя Пантыйскага, якая рыса найбольш апісвае Бога, ён кажа: «Бог спачуваючы». Сатана гняўлівы, а Бог эмпатычны. Але ёсць адна маленькая дэталь у гэтым аповедзе. Такі Бог, спачуваючы, любячы, ён напаўняе нашае сэрца таксама удзячнасцю, любоўю. Але калі пачытаем вось гэтую размову паміж Давідам і Ахімелекам, Ахімелек пытаецца ў Давіда, ці твае людзі чыстыя, прынамсі. І Давід першы яму кажа, што так, яны захавалі вось это ўсё рытуальнае прадпісанне чысціні, асноўныя такія, самыя фундаментальныя. Бог, як любячы Отец, спачуваючы, милосердны, такі ёсць. Але мы не можам быць такімі капрызнымі дзецьмі, которые ведаюць, што ён і так нам ўсё дасць. Таму ён дае нам магчымасць узрастаць, тым, каб быць вернымі яго слову, каб быць верныя яго просьбам, а мы цешымся яго эмпатыяй, яго спачуваннем. Добрай і благаслаўлёнай пятніцы, да сустрэчы, сябры!